Паверхня нашай планеты пакрытая вадою, каля 70%. Астатняе цвёрдая глеба, кантыненты і выспы. І таксама некалькі працэнтаў тэрыторыі нашай зямлі займаюць балоты. Гэта такія ўчасткі цвёрдыя сушы, дзе калі 10% глебы утрымліваюць 90% вады. Беларускія паданні кажуць, што Бог стварыў зямлю і раскідаў насенне, з якога на зямлі выраслі розныя расліны. Д'ябал уважліва сачыў за ім і хацеў спаборнічаць з Богам у справе стварэння новага жыцця. Каб атрымаць насенне для сяўбы, д'ябал вырашыў акунуцца на дно акіяна. Раптам насенне пачало прарастаць, і д'яблу прыйшлося яго выплюнуць. Там, дзе насенне ўпала на зямлю, утварыліся балоты. Людзі спрадвеку лічылі багну месцам пражывання розных нячысцікаў, антаганістаў боскага пачатку ў працэсе светатварэння. Дрыгва уяўляе сабою сумесь глебы і вады, двух першаэлементаў, з якіх, як лічылі старажытныя мысляры, створаны космас. Навукоўцы сцвярджаюць, што балоты ўзнікаюць двума асноўнымі спосабамі. Калі вада застойваецца на лузе ці ў лесе, або калі сажалка зарастае. Балоты надзвычай важныя для экалогіі нашай планеты. Нездарма іх называюць лёгкімі планеты. А лёсы вылучаюць нашмат больш кіслароду, чым лясы. Таксама балоты прадухіляюць развіццё парніковага эфекту, затрымліваючы больш за 20% усяго вуглякіслага газу, які паглынаецца экасістэмамі свету. На тэрыторыі Беларусі некалькі тысячаў дрыгвянікаў рознага тыпу. На поўначы краіны знаходзяцца адны з найбуйнейшых багнаў. Балота Ельня, плошча якога перавышае 250 квадратных кіламетраў, і балота Мох, 50 квадратных кіламетраў. Адлегласць ад гэтых беларускіх балотаў да іх сваяка ў Флорыдзе, трапічныя дрыгвы Эверглейдс, складае каля 5500 міляў, 8830 кіламетраў. Гэта унікальны масіў вярховых алёсаў, участак лесатундры, які апыніўся на тэрыторыі Беларусі. Балоты Ельня і Мох вярховыя. Яны ўтварыліся пры застойванні атмасферных ападкаў у нізінах. Вярховыя алёсы ўтвараюцца там, дзе ёсць воданепранікальныя пласты глебы, такія як гліна, і дзе грунтавыя воды знаходзяцца глыбока пад зямлёю. Схвагнавыя або балацяныя імхі, характэрныя для гэтых балотаў, растуць больш хутка ў сярэдняй частцы імшары, чым па краях. Кожны год у схвагнуму адрастае новая, верхняя частка, а ніжняя адмірае. Яна ператвараецца ў торф, таўшчыня якога большая ў цэнтры імшары, чым на краях. Таму цэнтральная частка балота Ельня пукатая і ўзнімаецца над краямі на 5-7 метраў. Таксама схвагнум знішчае мікробаў. Таму балотная вада – самая чыстая вада з адкрытых крыніцаў. Яе можна смела піць. Акрамя імхоў, на амшарынах расце шмат рэдкіх раслінаў. Напрыклад, насякомаедная расіца. Ейнае лісце утрымлівае кроплі ліпкае вадкасці, з дапамогаю якой яна ловіць розных дробных насякомых. Напрыканцы вясны багнішчы пакрываюцца белым пухам. Гэта плады, а не кветкі, падвею. А ў верасні ў гэтых мясцінах рассцілаецца дыван чырвоных ягадаў. Балота Ельня – самае багатае на журавіны месца ў Беларусі. І ў гэты ж самы час тысячы журавоў спыняюцца тут, каб адпачыць і падсілкавацца.
перад тым, як выправіцца ў вырай. Пагаворым крыху пра торф, асаблівую прахонную глебу, якая ўтвараецца на дрыгвяніках. З-за залішняй вільгаці і недахопу кіслароду рэшткі багнавых раслінаў цалкам не раскладаюцца, як у глебе, а назапашваюцца і ўтвараюць пласт торфу. Прыкладна 1 метр за 1000 гадоў. Здавён жыхары паўночнай і цэнтральнай Еўропы здабывалі торф і выкарыстоўвалі яго ў якасці паліва. У слаях торфу добра захоўваюцца розныя прадметы. Вучоныя палеабіёлагі і археолагі знаходзяць у тарфяніках шмат каштоўных з навуковага пункта гледжання артэфактаў. У 1890 годзе на сярэднім Урале ў тарфяніку была знойдзеная самая старажытная ў свеце драўляная скульптура – шыгірскі стот. Пры гарэнні торфу ўтвараецца густы дым. Ён выкарыстоўваецца для сушкі прарослага ячменю і нагрэву сумесі вады і соладу ў працэсе вырабу віскі. Выкарыстанне торфу надае гэтаму напою характэрны дымліва-курны водар. Менавіта дзякуючы свайму унікальнаму букету з ноткамі йоду, вядомы тарфяны віскі ля пройх завозіўся пад выглядам лекаў у ЗША ў часы сухога закона і прадаваўся там у аптэках. Што ж, самы час вярнуцца да тэмы сённяшняга аповеду. На тэрыторыі балота Ельня пралягае экалагічная сцежка Азераўкі даўжынёй амаль 1,5 кіламетры. Драўляныя палаткі шырынёю 1,5 метра, насціл з дубовых і асіных жэрдак, зроблены так, каб сцежка пратрымалася даўжэй ва ўмовах пастаяннай вільготнасці. Але самыя яскравыя ўражанні ад балота атрымліваюцца толькі калі ісці па дзікай амшары без насцілу. Гэта можна рабіць толькі з дасведчаным гідам. Неабходна ўзброіцца моцным, зручным кійком, якім трэба намацваць сцяжыну перад кожным крокам. Па дрыгве трэба ісці асцярожна. Адзін няправільны крок і можна праваліцца. А лёс – гэта тлумны балотны багун. Разнаколернасць траваў і кветак. Пругкая падушка з імху пад нагамі. І возера пасярод твані, якое падасца вам сапраўдным раем.